Вітаем, шановнае гаспадарства, сёння субота, 21 чэрвеня, і я разумею зараз вашае здзіўленне, бо гэтую суботу сустракаем з вами мы, Дзяніс Дудзінскі і Анатоль Шырвель. І гэта не падман зроку, мы сапраўды сёння без нашых прыгожых дзяўчын. Самотныя мужчыны, так, давай зробім самотны. О, мы будем удвох гэтай раніцай. Вот што, мы не такія самотныя. Ну, не самотныя. Самотныя, але ж весёл. Гэта, як кажуць, свята непаслушэнства сёння у нас. Ты без дырэктаркі Аліны, а я без жонкі Кацярыны. Как бы, ну, да, ну мы тут, мы з вами, таму што, знаеце чаму? Сёння ў эфіры раніца з Белсатам. І вось што вас чакае зараз. Што рабіць, калі таксічнае асяроддзе – гэта твае бацькі? Спытаем у псіхолага Ганны Матуляк. Жыццё і барацьба Элаізы Пашкевіч. Гістарычны экскурс ад вусаў з Карынай. Пра егіпецкую пісіроўку і папулярнасць звычайнай кашулі даведаемся ад ніткі зоркі. Як стаць модным хлопцам, у нашай новай рубрыцы пакажа Ганна Прышывалка. Аўстрыйскі рынак і яго кошты ў нашай новай рубрыцы ВНЖ. І беларускія вадалазы, якія захопліваюць свет. Паслухаем гісторыю незвычайнага мастака. І вось ведаеш, Анатоль, асабліва прыкра застацца без нашых жанчын сёння, бо менавіта сёння купалле. Сапраўды. І пытанне да гледачоў якраз пра гэтае свята. Ці святкавалі вы яго калі-небудзь, маю на ўвазе купалі, як вы гэта рабілі? Ці пускалі вянкі? Ці скакалі праз вогнішча? Ці шукалі ўрэшце рэшт папраць кветку? Адказы пакідайце ў каментарах пад нашай трансляцыяй на YouTube-канале. Дарэчы, я на свае вочы ніколі, Дзяніс, не бачыў святкавання купалі. У маёй мясцовасці гэтай традыцыі ўвогуле не было. Пойдзем сёння? Ну, я думаю, што пара. Пачынаем святкаваць купалле з раніцай з Белсатам і разам з гуртом Наві Бэнд.
Чулі вы калі-небудзь, што пра беларусаў кажуць, што яны вельмі хутка асімілююцца ў розных краінах і ў розных абставінах, але пры гэтым усё роўна застаюцца беларусамі. Так а як яно можа быць? Беларусы чым больш ціснуць абставіны, тым ён больш беларусам і становіцца. Гэта ж как бы апрыёры. Ну, але што значыць быць беларусам? Хто такія беларусы? Пра гэта сёння вельмі добра нам, я спадзяюся, раскажа сацыёлаг Філіп Біканаў. Вітаю, Філіп. Нядаўна ты рабіў даследаванне беларускай ідэнтычнасці, праўда? І вось пра гэтае даследаванне мы зараз і пагаваром, тым больш, што я думаю, што мы праз гэта і даведаемся больш пра тое, якія мы беларусы, вось якія мы ёсць. Але ж давай пачнём з агульнага спачатку. А што гэта за даследаванне такое? Хто яго рабіў? Прывітанне, дзякую за запрашэнне. Пабач, прывітанне. Адразу да пытанняў пераходзім. Мы такія, мы. Ну, адразу, каб жоднай прасторы. Так, ну, пачаць трэба з таго, што разам за мной яго рабіў мой калега, сацыёлаг Канстантын Несцяровіч, ён таксама вось аўтар гэтага даследавання. Мы яго робім ужо 5-й год. Вось, пачалося там усё даволі цікава. У 2020-м у офіс кампаніі, у якой я тады працаваў яшчэ ў Беларусі, гэта было до выбараў, да ўсяго, яшчэ нават да ковіда. Вось, прыйшлі адначасова 2 запыты на даследаванне. Вось, незалежна адзін ад аднаго. Ад каго? Ад каго? А я не скажу. Добра, я зразумеў. Ад каго трэба? Не, ну на самой справе, чаму не? Ну чаму не? Мы пачыналі гэта даследаваць, была такая ініцыятыва «Будзьма беларусамі», ёсць. І была такая ініцыятыва «Ёсць годна». Вось, і гэтыя людзі адначасова прыйшлі да нас незалежна адзін ад аднаго з запытамі, тыпу, давайте падаследуем, як прасоўваць беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. Такія прыходзяць і кажуць, як, што такое быць беларусам? Хто такія беларусы такія? Ну-ка, даследуй. Ну-ка, даследуй. Ну, не, там была мэта даволі такая, ну, прамая, тыпу, як беларушчыну прасоўваць, вось лепей. Гэта мэта. Ну, таго было пытанне, у мяне было пытанне, а навошта даследаваць беларушчыну? Навошта даследаваць беларускасць? Ну, у той час, ну, метода для даследавання можа быць, ну, даволі розная, напрыклад. Пачыналі мы з таго, што, тыпу, каб даць рэкамендацыі, як вось беларушчыну прасоўваць. Потым гэта ўсё трансфармавалася ў такое больш грунтоўнае, больш, нават, ну, акадэмічнага кшталту даследавання, якое апісвае менавіта беларускую нацыянальную ідэнтычнасць, чаго яна складаецца, і вось уже 5-й год даследуем. Штогод па аднаму даследаванню робім. Вось я ведаю, што гэта даследаванне паказала, што беларусы падзяляюцца, ці беларускае грамадства падзяляецца на нейкія часткі, да, там... Скажы, што гэта, ну, умоўна, што гэта за часткі, ўсё-такі, як гэтыя часткі можна апісаць, чым адрозніваюцца адны беларусы ад другіх і ад трэціх? Вось, ну, гэтае падзяленне, яно такое даволі штучнае. То бок гэта мы, як даследчыкі, яго распрацавалі, то беларусы ў Беларусі хіба самі пра сябе не думаюць, што яны там, тыпу, беларуска-савецкія, ці там свядомыя, ці нацыянальна індыферэнтныя. Вось, але мы, як сацыёлагі, вось бачым, як даследчыкі, бачым пэўныя залежнасці, пэўныя паттерны, якія нам даюць магчымасць вось па групках больш-менш раскласці вось нашу выбарку, якая нам нешта кажа па беларускую. Давай, першая група. Першая гэта свядомая. Ну, здагадайцеся, што ім блізка. Так, Хто з нас? Я думаю, я не свядомы. Я яшчэ не свядомы. Мы яе так назвалі, таму што вось у 2020-м нам, тыпу, мы тады інтэрпрэтавалі гэта як большы такі кантакт з наратывам, які нашыя замоўцы хацелі бы вось пашыраць. Можна сказаць, што гэта такія глыбокія беларусы? Не можна. То гэта будзе, ну, трошкі нечэсна і неправільна ў адносінах да іншых беларусаў, якія ў іншыя сегменты трапляюць. Можа, параўнаем тады з іншымі, пра две іншыя раскажы. Далей, вось, мы гэта інтэрпрэтуем. Другая група, гэта беларуска-савецкія, вось мы, так это называецца, савецкія. То бок, у Беларусі, і, ну, гэта даволі, ну, 30, уже пару дэкад даследаванняў беларускай вось нацыянальнасці, нацыі, ідэнтычнасці, вось выдзяляецца, тыпу, што ёсць 2 тыпу дамінуючых тыпу беларушчыны. Вось адзін, і у нас даволі падобнае, гэта мы гэта называем нацпраектамі, нацыянальны праект. Адзін мы называем беларуска-савецкі, а другі нацыянальна-рамантычны.
Вось нацыянальна-рамантычны ён арыентуецца ў пазасавецкія часы. Гэта вось. трэцяя група. Гэта не, гэта свядомыя. Вось свядомыя. свядомыя гэта нацыянальна-рамантычны. Бел-чырвона-белы сцяг, гісторыя перад Савецкім Саюзам, вось усё такое. А Другая група савецкая. Ну, гэта людзі, якія арыентуюцца больш на якія бачаць вытокі менавіта беларушчыны як асобны незалежны краіны ў савецкіх часах больш ніж раней. Вось, і якія часам часцей пагаджаюцца з выказваннямі тыпу камплементарнымі да Савецкага Саюзу. Ага, зразумела. Трэцяя група. Трэцяя група гэта такая цікавая група, нацыянальна індыферэнтная мы яе называем. Вось, гэта людзі, якія, ну, ім увогуле ўсё гэтае нацыянальнае, яны бачаць у гэтым такую хутчэй перашкоду, ну, каб жыць нармальна. Вось, даволі цікава. У заходняй літаратуры апісваюцца вось падобныя людзі, якія вось супрацьстаўляюць сабе нейкай нацыянальнай дзяржаве, так, але не хочуць вось пакупаць гэтую вось ідэю нацыянальную, якую гэта дзяржава прасоўвае. Нацыянал-анархісты. Не, гэта трошкі іншае. Напрыклад, вось у Літве ёсць такая групка, называецца Тутэйш. Так вось аўтары пра яе пішуць як нацыянальна індыферэнтная літоўская. Вось у Польшчы так пісалі пра селесцаў, напрыклад, якія ідэнтыфікуюцца там католік. Зразумела. Ніж там паляк ці там селезец. Чацвёртая група. Вось, чацвёртая група гэта, ось па-беларуску цяжка гэты сегмент назваць, фармуючыся, тыя, хто фармуецца. У працэсе. Ну, такі. Формікі. Гэта больш малады сегмент, які мае рысы і нацыянальна-рамантычнага праекта, і нацыянальна-савецкага праекта. Вось, і гэта даволі цікавы сегмент на самой справе, таму што ён зацікаўлены ў беларускай культуры, ён... Зацікаўленая, так. Ну, так. Фармуючыся. Вось... І апошняя група, пятая? Гэта мы, ну, носьбіты, так зваць, трэцяй опцыі нацыянальнага праекта русіфікаваны, называем. Гэта большасць? Не, гэта найменшы сегмент, каля там 4 ці 5% вось з выбаркі там ці штось такое. Гэта людзі, якія ўвогуле сябе беларусамі нават не ўяўляюць. Яны думаюць, што Беларусь гэта такая даволі штучная рэч, вось, і што лепей бы быць тыпу Расіяй. Но маюць права на існаванне, чаму не таксама. Хаця, канешне, маюць права на існаванне. Ну, мне тады такое пытанне. Чым беларусы ганарацца? Чым беларускім ганарацца, скажем, не беларусы, а рэспандэнты, удзельнікі таго даследавання, которое ты правёў? Што яны лічаць самым беларускім? Не ведаю, там, самая беларуская ежа, самы беларускі напой, самая беларуская музыка, самы беларускі пісьменнік, там, і самы беларускі, ну, брэнд, напрыклад. Гнездудзінскі брэнд. Анатоль, давайте квіз погуляем. Давайте, топ-1 беларуская ежа, на ваш погляд. Беларуская халаднік. Ну, які халаднік? Халаднік. Піца. І сушы. От бросьце вы піцу, сушы. Дранікі. Менавіта, з вялікім адрывам ад усіх астатніх, там штось блізка 70% беларусаў кажа дранікі. Халаднік гэта даволі папулярная опцыя сярод сегмента свядомай менавіта. Літоўскі. 20%. А навукоўцы, пісьменнікі, музыкі. Пісьменнікі, ну, топ-2 даволі проста. Быкаў Караткевіч. Быкаў, дарэчы, топ-3. Колас Купала. Колас Купала, менавіта, сярод усіх. Ну, А Богдановича хто-небудзь ведае? Богданович також быў, Богданович гэта топ-4. Ну і генеральна варта адзначыць, што вось агульная такая зацікаўленасць вось пісьменнікамі менавіта, там адкрытае пытанне. Мы задавалі пытанне так, типу, якія літаратары, пісьменнікі ці творы з'яўляюцца вось агульнымі для беларусаў, яднаюць беларусаў. І адкрытыя адказы збіралі, інтэрпрэтавалі потым. Вось топ-4 гэта Колас, Купала з вялікім адрывам, потым Быкаў, які, дарэчы, папулярны больш за іншыя сярод двух сегментаў, свядомыя і савецкія. І потым Богданович. Складаны, мабыць. Надта складаны ён для... Быкаў? Так. Ну, цяжкі хіба, так. Але ж Караткевіч, мне падаецца, больш складаны. А я скажу зараз, у мяне тут ёсць... З пункта гледжання мовы. З пункта гледжання мовы?
Так, так. Ну, ён такі больш, ведаць, весёлы. Караткевіч гэта такі беларускі Набокаў, чытаецца не только мне я вот погоджусь с Филиппом, что все-таки он больше веселый. Мне ўласна Быкава цяжэй было чытаць, но менавіта таго, што Быкаў гэта такая, ну, цяжкая літаратура ў тым сэнсе, што думаць трэба больш. Быкаў, мне падаецца, такі асэнсованы смутак. Так. Ну, але, слухайте, я вот назираю за часом, и я разумею, что мы с гэтым даследованием не уписываемся ў рамки нашей программы. Придется еще раз... Упишемся неяк у наступны раз. Филиппа ждвать еще раз гэтым даследованием и реально пройстися по всех топах, випах и так далее. Сядзі, пакуль. З нами был социолог Филипп Биканов, з ім мы даведаліся, што аб'ядноўвае беларуса. А вось пытанечка, ці ведаеш ты, даражэнькі мой, вось пра Рым, Париж, Копенгаген, Берлин, Лиссабон, Вильню, Фуншаб, Гданьск, Хайфу, Базель, Лодзь, Порту, Варшаву, Кракаў і Лондон. Так. Як ты думаешь, што гэта можа аб'ядноўваць? Вот, там паўсюль ёсць беларусы. Так? Ну, спадзяюся, што так. Але вось я даведаўся, што там паўсюль у кожным з гэтых гарадоў ёсць беларускі вадалаз. А вось як ён туды трапляе, даведаемся з наступнага сюжэту. Прывітання. Меня зовут Михай Смешук. Я той чалавек, які робіць у Варшаве і не толькі, і ў іншых гарадах Еўропы вадалазаў. Калі-нікалі яны ёсць з сірэнкай мясцовай, ну і з рознымі іншымі сімваламі другіх еўрапейскіх гарадоў. У Відні вось сімвал жалезны волк. Ён на ўездзе ў горад стаіць. Я хочу поехать поклеить, там была такая трошку интеграция, ну як тут с сиренкой, или я там для Копенгагена так само с русалочкой робил мясцовой, или для Парижу робил з Эйфелевой башней. У 2013 годзе я вучыўся ў акадэміі і ў 2014 яе скончыў. І гэта быў вельмі странны перыяд у маім жыцці, таму што ты павінен выйсці ў свет са сваёй альма-матэр, не ведаеш, што табе далей рабіць, дзе працаваць, дзе браць грошы, увогуле, каму ты патрэбны, што можна ў гэтым свеце рабіць, да чаго быць прыдатным. Але ў той перыяд да мяне прыйшоў такі персанаж, і гэта, напэўна, увасабленне мяне. Чалавека ў футляры, у защитным касцюме, якога несе па цячэнню жыцця і выносіць невядомых яму прасторах. І ты не ведаеш, дзе ты ўсплывеш праз год, праз два, праз тры. Я хадзіў па гораду, рабіў гэтых персанажай, яны ўсплывалі ў розных кутках Менску, на беразе Свіслачы, на плошчы Перамогі, на Кастрычанінскай, ну і шмат дзе. Акадэмію я скончыў, жыццё неяк наладзілася трошку. Я перастаў займацца творчасцю, пачаў зарабляць грошы, ладзіў свой бізнес і забыў пра творчасць на 8 гадоў. О, это беларуская, жываліністая. А ў эміграцыі ён вярнуўся. Вярнуўся, як і неразуменне таго, што будзе далей, куды цябе вынесе плынь жыцця, што з табой будзе далей. І гэты персанаж усплыў у Варшаве. Ну, это уже Варшава. Мы ў сваіх абарончых касцюмах, у сваіх футлярах несемся ў гэтай плыні жыцця і ўсплываем у розных месцах. Между іншым, сярод іншага, калі казаць вот пра сённяшні дзень, то сёння, хлопцы, не толькі купала, але яшчэ ведаеце што? Што? Міжнародны дзень йогі. Ой, ну дзе мы, дзе йога? Не, ну чаму глядзіце? Во, опа. Это ўзровень. Такое сабе, Анатоль, такое сабе. У нас
Андрей. Так. Сёння, Андрей, ты наўпрост Андрей, ніякіх Андрюша, Так. Андрушенька, Несур'ёзна, на- дзяўчын няма. Без этого вот этого вот всего вот это вот. Давай, Уласна, что я до вас пришел? Что вы хотите от меня? куды пайсці сёння? Куды? Куды пойти сегодня и не только? Ладно, куды? Вот А, с кем не важно, куды. Значит, распавядаю, паколькі сёння дзень йогі, то літаральна вот уже зараз, праз некалькі гадзінаў у Менску на стадыёне «Дынама» ў самым цэнтры адбудзецца супермасштабная практыка з нагоды дня йогі. Старт заняткаў об 11 ўжо гадзіне, таму калі вы ў Менску, абавязкова паспяшайцеся. Арганізатары там абяцаюць вельмі насычаную, але збалансаваныя заняткі па сучаснай бяспечнай эфектыўнай методыцы. Вядзе занятак каманда суперпрафесійных трэнераў, як заўсёды, які будуць дапамагаць і карэктаваць усіх удзельнікаў. Падыходзіць гэтая йога для ўсіх узроўняў падрыхтоўкі, як для мяне, для пачаткоўца, так і вот для вот этого товарища, который Продвинутый ужо твоё. прасунуты. Всё, Да. даски, да. Так, карацей, за одну практыку вы там зможаце прапрацаваць усё цела, усе цягліцы і свой галоўны ментальны стан. Пра это таксама трэба... А чаго ты на мяне паглядзеў? А за колькі? Потому што ён займаецца йогай і Ці ведае. много грошей гэта кажа? 20 рублёў, сябры, 20 рублёў, а для студэнтаў уваход увогуле бясплатны. Каб я быў сёння ў Мінску, Так. вот я быў бы сёння на стадыёне «Дынам», потому што йогай я ніколі не займаўся, да? Займаўся іншымі практыкамі, ну таксама садзіўся ў гэтыя лотасы там і паўлотасы, але вот на самай справе вельмі добра ў вялікім Паўлотас. калектыве, ёсць паўлотас, вялікім калектыве вот пачаць практыку йогі, гэта вельмі здорава, потому што ты збіраешся, табе не страшна, потому што вакол цябе тысячы йогаў і йогінь, Так. вот, і как бы і стартуй. Пойду сёння сяду у чвэрць Чвэрць лотасу. лотаса, да. І гэта дапамагае, нагадаю, змагацца з дэпрэсіяй. А яшчэ адзін сродак у барацьбе з дэпрэсіяй для мужчынаў, тым больш ва ўзросце троху больш там за 30-нічак. Гэта зараз мы ўласна 30+. пакажам 30+. Заўсёды мужчыны, што бяруць, набываюць сабе матацыкл. І ўжо зусім хутка у Баранавіцкім раёне і на вакольных мясцінах адбудзецца мотападзея. Цэнтрам стане Баранаў Чыншчына. Тут прагучыць роў матораў і пройдзе 11-й ўжо па чарзе байк-фестываль «Мотофест Вест». Фестываль гэты адбудзецца на турбазе Лясное возера. Там будуць мотааматары, аматары проста байкерскай культуры. Ну і агулам усе, хто хоча далучыцца да атмасферы свабоды. Что там яно дарыць? Мотоцикл драйву? Пытанечка, меня пытанечка. А вот ці лічацца байкам мінскі, вось гэты мінскач так званы? Вот. Ох, Байк гэта два колы і мотор. Усё, гэта байк. Тады я аспрэчу, што гэта занятак для 30+. Так. Калі мне было 16+, у мяне быў свой байк, і я ганяў на ім па сваім вёсцы, і я быў самым крутым пацаном. Мне яшчэ быў магнітафон. Чаму быў? ну, і застаўся же Ты ён. застаўся самы круты, самы круты Дарэчы, это адзіны чалавек, які ганяў на матацыкле у Паўлотасе ў позе. Пазіцыі Паўлотаса. Куды яшчэ? Куды яшчэ Ну, можна? яшчэ, а цяпер дададзім в этой мужской кампаніі троху романтыкі. На возеры Лебядзіным у Менску з'явілася новая забава. Прыехалі эксклюзіўныя чатырохмесныя катамараны у выглядзе ружовага фламінга, лебедзя і нават воднай Феррары. Ідэальны варыянт для романтычных шпацыраў ці вясельных фотасесіяў на вадзе. Комфортнае сядзенне там. Там ёсць педалі і руль. Ну, уласна, як і ў любым катамаране. І яно забяспечвае лёгкае кіраванне, зусім не так, як было раней на старых вот этих апаратах. Шмат хто катаўся ведае. Адзін сеанс, 30 хвілінаў, каштуе 40 рублёў на любой з гэтых мадэляў, неважна. Зараз толькі два катамараны там на Лебядзіным, астатнія хутка перавязуць у парк Янкі Купалы, дзе яны, як і раней былі, карацей. То бок, калі раней казалі конь педальны, Так, то зараз можна казаць Фламінга. фламінга ты педаль. А я вот трохи ў разгубленасці, таму што вот я каб быў сёння ў Мінску, я пайшоў бы і на йогу, і вось на гэтай Лебядзіны. Я такі падумаў зараз, што в прынцыпе ж можна ў гэтым Яшчэ на матацыкл. гэтым педальным фламінга ж можна сесці, паставіць матацыкл і займацца йогай запросто. да, і як зрабіць з катамарана матацыкл? Просто дадаеш гук. Вы разумееце, што гэта ўсё таму, што дзяўчын няма. Вось гэта бязглуздасць уся пайшла. Але ж, хлопцы, усё роўна. Галоўнае свята сёння купальня. Купальня. І як яго святкаваць, дакладна ведаюць нашыя гледачы. Мы на гэта спадзяемся. Андрэй, а ты сам ці святкаваў калі-небудзь купальню? Так, честно. калі я быў малады, маленькі, заўсёды або на вёсцы на Баранаўчыншчыне, мною згаданай ужо, або на Маладэчыншчыне,
я хадзіў на купалі, але там святкавалася, магу памыляцца, з 6 на 7, ці калі, але сутнасці месяц. Там палілі вогнішча, там адпраўлялі вот это вот. Ну вот, Вяночки. вельмі цікава. Я там недалеко ад Маладзечыншчыны і Баранаўшчыны. У нас ніколі вот в маёй мясцовасці не было такой традыцыі. Ну, потому что каталіцкі такі край і з вялікімі польскімі традыцыямі таксама там. Ой, ну добра, але ж мне здаецца, каб святкаваць правільна купалле, іншае свята, трэба адпаведнае адзенне, строй, нейкая адмысловая кашуля, мабыць. І тут не абысціся без ніткі зоркі Кацярыны Ваданосавай. Господи, боже мой, напридумляють люди. Ні ветрику не пробраться, ні мужику не пролезть. Спочатку одна кашуля, потім другая кашуля, потім портки, як у мужика, потім яшчэ гэта катоўня. І галоўна, ніхто ж гэта не ўбачыць. Я табе, паненка, не зайздрошчу. Вот у мяне кашуля прыгожая. Я яе паўгода вышывала. Я сёння на купале, калі прыйду, все хлопцы прямо в вогнішча і падаюць. Кася, лепш помолчи, просто тягни. Самая старая кашуля, знойдзена археолагамі, была зробленая каля 5000 гадоў таму. Яе знайшлі ў адной з егіпецкіх грабніц, і там захавалася не толькі самая тканіна, але і дробныя складачкі плісе, у якія тканіна была запрасаваная. Прычым гэтыя складачкі рабіліся дужа цікавым чынам. Тканіну спачатку вымочвалі ў желаціне, зробленым з храсткоў рыб, а потым высушвалі на сонцы на спецыяльных драўляных дошках з жолабамі. Увогуле, егіпцяне былі вельмі моднымі людзьмі. Яны любілі тонкія, выкшталцоныя тканіны, а таксама вельмі любілі апранаць празрыстыя кашулі-чэхлікі, цалкам зробленыя з пацерак і бісера. Падобным жа спосабам карысталіся нашыя бабулі яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя. Толькі замест гліняных дошак яны выкарыстоўвалі цеста. Паміж дзвюма слаямі цеста закладалася тканіна, адпраўлялася ў печку і атрымліваўся такі тэкстыльны піражок у складачку. А вогуле кашуля – гэта, напэўна, такі must-have для ўсяго чалавецтва. Кашулі насілі і ў Грэцыі, і ў Рыме, таму што ў хітонах і тогах далёка не ўедзеш. А з надыходам ранняга сярэднявечча кашуля стала проста топавым адзеннем. Незалежна ад сацыяльнага статусу, незалежна ад багацця, незалежна ад полавай прыналежнасці чалавека, ён абавязкова быў апрануты ў кашулю. Да таго ж, кашуля замяняла сабой усю ніжнюю бялізну. У Беларусі нашыя прабабулі знайшлі для сябе такое вынаходніцтва, як маіткі і станікі, толькі хіба на пачатку 20-го стагоддзя. А так, кашуля. На море водка копалася, упалася на бережочко, сушилася, я ж молода, я ж орекелася. Гэта была Кацярына Ваданосава і нітка зорка. Дарэчы, усе выданні гэтай праграмы можна знайсці на Белсат History. А вот мы натхніліся прыгожымі кашулямі і запрасілі ў студыю стыліста. Вітайце! Персанальны і фэшн-стыліст. Суаўтарка каналу Fashion Lunch Ганна Прышывалка. Сённяшняга дня Ганна будзе нашым афіцыйным модным экспертам і будзе весці новую рубрыку «Раніца на стылі». Ганна, ты наш правадыр у свет моды. Так. Ось як. Ну, у студыі сёння выключна мужчыны, пра што мы будзем Так, і таму, па-першае, Ну, вітаю можна вас. тоже про моду. Лёгка. Дзе мы, дзе мода? Не-не-не, Паглядзі пачакайце. ты на нас.
Я гляджу і бачу. Але спецыяльна для вас я падрыхтавала сёння такую мужчынскую тэму, Вау. каб уходзіць ад гэтых стэрэатыпаў, што мода толькі для дзяўчынак. Я так не лічу, я дакладна вельмі люблю працаваць з Станем мужчынамі. моднымі. І працягнем тэму кашуль, мужчынскіх кашуль, але я прынесла сёння праблемную кашулю, бо са свайго досведу працы з людзьмі, як у якасці стыліста, я зразумела, што існуюць две асноўныя праблемы з гардэробам. Першае, гэта калі ў нас ёсць рэч, мы на яе глядзім і ўвогуле не разумеем, як яе апранаць, з чым апранаць, куды і гэтак далей. І яна займае месца ў шафе, пакуль мы яе не выкідаем. А другая праблема адваротная, калі мы купляем рэч, апранаем яе нейкім чынам і носім. І ўвесь час Носім яе, дзесяцігоддзямі. не здымаючы. Так, трапляем у такое Я кола адразу твоім звычкі. апісанні пазнаў свой гардэроб. Сапраўды ў мяне так. Ось. Ёсць І нешта гэта таксама зацягваеш, а праблема. нешта, можа, і не адзін раз. Гэта праблема, бо ўсё навокал змяняецца тэндэнцыі, мір. А выгляд ваш атрымоўваецца не змяняецца. Таму я прапаную, што разглядаць такія праблемныя рэчы. Я буду тлумачыць, чаму яны праблемныя, але потым я буду прапанаваць варыянты, як можна ажывіць яе, каб, па-першае, яна ўсё ж таки засталася ў гардзеробе, а па-другое, каб вы яе апраналі сучасна, стылёва, прыгожа. Вось, бо я звычайна з'яўляюся адвакатам розных рэчаў. Рэчай. Так, ну, Адвакат. прапаную пачаць. Вось яна, гэтая кашуля, пра якую мы сёння паразмаўляем. Ну, так. Вось, калі ласачка. Якія пытанні да яе могуць? Вось я так і думала, што так. Са значком французскім нейкім. Нічога сабе, добрая кашуля, але сапраўды яна мае шэраг праблем. Пачнем. Першая праблема. Гэта мадэль, якая ідзе па стане. Разумееце, ёсць прамая кашуля, оверсайз, а вось гэта кашуля ідзе па стане. І праблема нават не ў тым, што... Называецца ў абцяжачку, да? Так. І праблема нават не ў тым, але таксама ў гэтым, што не кожны стан дазваляе такое насіць, а тое, што такая мадэль, яна нас вельмі абмяжоўвае ў тым, як мы яе можам апранаць. Бо, напрыклад, ваш любімы прыём, калі мы апранаем кашулю на цішотку, з такой кашулі ён уже не атрымаецца, гэта не будзе добра выглядаць. Яна для Будзеш гэтага выглядаць не модна. не пасуе. Так, гэта першая праблема. Другая праблема. Яна зроблена з такога дэніма, так, джинс. І на першы позірк 100% бавоўна, чаму б не, але праблема ў наступным. Часцей за ўсё ў нашым гардзеробе мужчыны на ногі што апранаюць? Бавоўну. Джинсы. Так? джинсы. На кожны дзень, звычайна. І праблема ў тым, што не кожны джинс пасуе да іншага джинса. Яны вельмі не заўжды, далёка не заўжды добра выглядаюць адзін з другім, і такія лукі выглядаюць сумна, нецікава, Записываем. Джинсавым не апранаць. Можа быць тотал джинсавы лук, але гэта павінен быць камплект, адзін джинс. Ці вельмі добра Жут яны... такі і штаны. Напрыклад. Гэта другая праблема, так? Бо мы не ведаем, якія нагавіцы апранаць магчыма з такой, калі ў нас усё толькі джинсы ў гардеробе. Трэцяя праблема, і мне здаецца, самая істотная гэтай кашулі, гэта адсутнасць нармальнага, прыгожага каўнерыка. Так. І пытанне адразу, а ці варта заўсёды зашпільваць апошні гузік? Так, у такой мадэлі так. І я патлумачу. Па-першае, гэта не з'яўляецца моднай і актуальнай мадэллю. Але не для ўсіх гэта аргумент. Таму я патлумачу. Ёсць мадэлі, калі ў нас можа быць каўнерык стоечка, як, напрыклад, сёння ў мяне. Але гэта не іншы варыянт, тут проста адсутнасць каўнерыка. І гэта чаму цяжка? Бо яе таксама трудна камбінаваць з чымсьці яшчэ. З звычайным двубортным пінжаком будзе не вельмі добра выглядаць. Напрыклад, што яшчэ можа быць? Камізэлька. Будзеце выглядаць, нібыццам вы там з прошлага ці пазапрошлага стагоддзя. Як мы яшчэ апранаем кашулі? З світэрамі ці джэмперамі. Не пасуе, не пойдзе, так. Але таксама губляецца ўвесь сэнс, так? Бо няма зноў-такі Ну, а калі проста самастойна, ну соло. вось, і лёс такой кашулі заўсёды выступаць соло, разумееш, такі лёс. І яшчэ адна праблема, можа быць суб'ектыўна, але я агучу. Гэта калі ў нас гузікі адрозніваюцца па колеру ад самой кашулі. Такое чамусьці ў мужчынскіх кашуль адбываецца даволі часта. Я не разумею. Любяць дызайнеры кантраст.
Можа быць, каб мужчына адразу заўважыў, калі нешта будзе адсутнічаць. Але таму бачым, праблемы ёсць, што я прапаную, каб яе ўратаваць. Па-першае, узгадаць усім мужчынам, што зараз вельмі актуальна, і многа нагавіц зараз модна, і са стрэлачкамі, з зашыпамі, шэраг нагавіц. Таму мы берем нагавіцы, запраўляем такую кашулю нагавіцы і... Запраўляем? Бо яна па стане, памятаеш? О. Так. І каб гэта было стылёва, мы дабаўляем такі пасак. Мне заўсёды падавалася, што такія кашулі не трэба запраўляць. Яна па стане, нагадваю, гэта мадэль па стане. Калі яна аб'ёмная, тады да. Потым, зараз таксама вельмі актуальна такая мадэль, такая рэч, як кардыганы. Іх зараз дастаткова многа ў продажы. І з такой кашуляй, я магу нават паспрабаваць гэта прадэманстраваць. Да. З такім выразам. Так, атрымоўваецца трохвугольны выраз, і такі круглы будзе пасаваць, і ўжо гэтыя формы будуць. І, ведаеце, я падабрала такі цудоўны кардыган, мне вельмі падабаецца. І на яго фоне гэта кашуля будзе проста такой базай, лёгкай, і вось, бачыце, зусім іншы выгляд. Я гляджу, як яно выглядае вось на экране ў эфіры, вельмі класна. І яшчэ адзін варыянцік, зараз паспрабуем. Гэта такі больш для моладзі падыдзе. Звычайна мы як апранаем цішотку, а паверх кашулю. А ў данным выпадку мы зробім наадварот. Памятаеце, быў такі Шэлдан у серыяле «Тэорыя вялікага выбуху», і ён так заўсёды... Не глядзелі? Можа быць, нашы гледачы бачылі, ён заўжды так стылізаваў. Гэта пра камп'ютаршчыкаў, па-моему. Так, там пра геніяў фізікаў. Такі, як так, гікі. Вось такі прыёмчык. Зараз гэта таксама вельмі актуальная гісторыя, бо мы можам апранаць кашулю на кашулю, цішотку на кашулю, не ведаю, пола на кашулю. Ён надзяваў кашулю вось на... Так, заўжды, гэта была яго фішка. Ён папулярызаваў гэты прыём. Але тут мы павінны памятаць, што цішотка павінна быць больш плотная, аб'ёмная, оверсайз. Будзе выглядаць вось гэтыя рукавы. І калі у нас гарлавіна цішоткі больш шырокая, то будзе трошачкі таксама выглядаць, і будзе такі падвоенасць гарлавіны. То бок з-пад цішоткі вылазяць рукавы, адніз надзяваецца кашуля, зверху цішотка, і атрымліваецца... Зверху цішотка? Зверху цішотка. Цішотка на кашулю? Канешне. Вось такая мова. Ну што ж, класныя ідэі. Пра гэту кашулю мне было трошкі крыўдна, бо я вельмі люблю такі каўнер. Але тым не менш, Аня, вялікі дзякуй. Гэта была наша новая рубрыка «Раніца на стылі», і яе вядоўца, персанальная стылістка, суаўтарка YouTube-каналу Fashion Lunch Ганна Прышывалка. Ну а мы цяпер ўжо модныя і стылёвыя, выпрамімся ў падарожжа, пазнаёмімся з беларусамі свету. Не гаруй, все класна будзе, мы модныя. Мы сейчас находимся с вами в 16-м районе Вены, и приехали мы сюда для того, чтобы посетить турецкий рынок. Куда я приезжаю покупать мясо, потому что оно намного дешевле, чем в обычных магазинах австрийских. И самое главное, это место очень хорошее свидетельство того, насколько мультикультурная Вена. Возьму точно капусту, потому что такая капуста свежая, молодая, на вес золота. Она либо стоит космических денег, либо ее просто-напросто нету в австрийских магазинах в обычных. Вот, смотрите, классная акция, по 1 евро все в пакетиках. Это овощи и фрукты, уже подгулявшие, но все равно здесь можно найти очень достойно. Вот, допустим, лук-порей, целый пакет за 1 евро. Это очень выгодная цена, потому что обычно одна палочка лука-порея в магазине стоит 2 евро. Вы подошли сами к нам, да, вы услышали русскую речь. Да. Скажите, пожалуйста, откуда вы и почему вы говорите на русском языке? Я Фараз зовут, я из Сарана. Я много лет жил в Украине, учился, там работал. А как долго вы в Вене? Вы здесь вообще живете или кому-то приехали в гости? Да, я живу 3 года после этих всех. После начала войны, да, вы переехали из Украины сюда? У вас есть семья здесь, вы с семьей переехали или... Да. А что вы делаете здесь на турецком рынке? Мне нравится просто тут, как у себя. Тут запах шашлыка, кебабы. Вам нравится в Вене, скажите, пожалуйста? Да, очень красивый такой город. Все четко, все по порядкам. Чувствуете вы какие-нибудь препятствия, бюрократические, например, или в интеграции? Нету ничего такого, таких ощущений? Нету.
Класс. жил в Украине, там больше. А вам предоставили возможность обучаться языку немецкому? Да, и работать можно, и учиться можно. Тут, короче, все можно, если человек хочет. Просто надо взять и правильно пользоваться. Life. Здесь отличное предложение. Покупаешь 3 килограмма по цене 15 евро. Сейчас есть только ножки куриные, но обычно здесь и бедра, и крылышки, все перемешанное. Возьму обязательно десяток яиц, потому что яйца здесь тоже очень классные. Они намного крупнее и по вкусу намного вкуснее, чем магазинные яйца. За 3 килограмма мяса и за десяток яиц я заплатила 18,50. Можно сравнить с ценами в магазине. Да, курица там в среднем стоит полкилограмма 5 евро. А здесь 5 евро, 5,50 стоит 1 килограмм. То есть в 2 раза дешевле. Вот целый пакет, я его еле несу, он очень тяжелый. Обратите внимание, да, все практически ходят с такими сумками на колесиках. Слышите, как громко. Мужчины предлагают бананы по 1 евро за килограмм. Хотя я купила уже бананы, но мимо пройти просто невозможно. Вот мужчина впереди умнее меня. Он не несет в руках, он катит. Гэта была новая праграма Белсату ВНЖ пра тое, як жывуць беларусы па ўсяму свету. Цалкам яе можна паглядзець на Белсат Лайф. Сямейная і рэпрадукцыйная псіхалагіня, блогерка, дырэктарка Еўрапейскага інстытуту сучаснай псіхатэрапіі Ганна Матуляк зараз у нас у студыі. Мне такі рэзкі, без пераходу, знаеш, такі вот... Я сустрэў... Ты ў захапленні. Да, я ў захапленні, таму што я Ганна, вельмі чуў пра Ганну ад уласнай жонкі, которая была на калектыўных такіх занятках вось з гэтым псіхолагам. Да, і вельмі хваліла. Але ж размова зараз у нас пойдзе не пра таксічных жонак, а пра таксічных бацькоў. Мне падаецца, што мы, дарослыя, больш-менш ужо навучыліся пазбягаць таксічных зносін. Але што рабіць, калі таксічныя зносіны з боку бацькоў? Вот что это такое? И давайте разберемся с терминами. Что такое токсичные? Давайте. Очень хороший вопрос, потому что на самом деле мы очень хорошо понимаем про токсичные отношения в партнерских отношениях, в дружеских, да, есть много признаков, но как только речь заходит о родителях, сразу появляется очень много внутренних защит и таких в виде, ой, ну это же родители, ну ничего страшного. Он не токсичный, он потребовальный. Да, а вот где тая межа? Он просто вот, ну просто такой, давайте потерпим. И первое, что важно понимать, родители — это такие же обычные люди, как и все остальные. И если они делают что-то, что вызывает боль, и в этом невозможно договориться, невозможно встретиться, совершенно нормально не иметь близких отношений и выбирать ту дистанцию, которая будет комфортна. Потому что, если говорить о том, кто такие токсичные родители, да, это не тот, кто крикнул, накричал или чего-то потребовал. Такое бывает. Но можно, знаете как, вот эти признаки примерить на свои ощущения. Вот как чувствует себя мое тело рядом с ними? Оно сжимается или я расслабляюсь и хочу прям идти навстречу, хочу телесного контакта, обниматься, мне это приятно. И это, я так разумею, не кропкова, а тягом часу. Да-да-да. Я продумываю диалоги заранее. Так, то есть тело стискается. Это первый такой пункт у чек-листе. Да, напрягается. Я напрягаюсь. Некоторые взрослые говорят, что прям сгорбливаются, да, как будто бы вот так тело само принимает такую привычную позу, когда ты не имеешь права быть собой. Тебе все время нужно подстраиваться. Как я чувствую себя, готовлюсь ли к диалогам. И еще очень важный такой уровень, какой голос живет внутри меня, когда мы не рядом. Вот когда я думаю о родителе или что бы он сказал, подумал вот в этой ситуации, возникает какая-то добрая интонация, да, ой, какая ты молодец, или как я тобой горжусь, или ой, ну что ты выбрала, что ты опять не то делаешь, ну и так далее. То есть вот
токсичный родитель, рядом с которым ребенок не может быть собой. А ці можна будаваць добрыя адносіны з З таксічнымі? языка пытання зняў. Отрымается. Смотря в каком виде. Если мы понимаем под хорошими отношениями, здоровыми отношения, где есть диалог, где есть взаимопонимание, уважение, нет. Это невозможно. Але ж таксічныя бацькі не чуюць, я так разумею. Да. Я так разумею, што яны не бачаць, у іх гэта як бы такая сляпая пляма. Яны не самі разумеюць. ў сабе дзесьці там. Дык як Ці пачаць дыялог? могуць дарослыя дзеці неякім сказаць, што слухайце, ну вы как бы так токсики. Вот это большая проблема, потому что зачастую выстраивание отношений выглядит так, что я сейчас похожу на терапию, почитаю книжек, что-то там узнаю и убежу своего родителя, как нужно общаться. А вот нет. сейчас он изменится, и все у нас пойдет. Хто тебе будзе слухаць? Я Да. вот адразу такое чую И голос. тогда здоровые отношения в этом случае – это дистанция, которая поможет не раниться снова и снова. Но сложность в том, что дистанция токсичным родителям воспринимается как предательство, как нелюбовь, как отстранение. Ну и начинаются манипуляции, чувством вины чаще всего. А як все-таки гэта, ці магчыма гэта межы правесці? Ну вот да, таму што я вот спрабаваў уявіць, ну гэта сапраўды будзе ўспрымацца як Да. нейкая здрада, да, што так ты дарослы такі ўжо вырас, я цябе выгадавала там, ці я цябе выгадавала, а ты вось такі. Ты нас больш не Ці любіш, магчыма ты гэта всё-таки- дыстанцуешся ўвесь час. Які ёсць інструментарый, каб ну все-таки гэта межы акуратненько правесці? Вот ключевое в этом аккуратненько. Нам всем хочется, чтобы это, знаете, так было незаметненько, чтобы так это провести, чтобы родитель сказал: точно, что ж ты мне раньше не сказал? Давай, дорогой, сейчас, конечно, построим здоровые отношения. Супер, что сказал об этом. Но нет, так не бывает. И тогда инструмент какой? Например, родитель говорит: ну что ж ты опять все время о себе думаешь? Як ты адзеўся ў телевизор, например? Да. Мама или папа, я вижу, что ты беспокоишься, но обвинения не помогут нам. Давай разговаривать в диалоге, или я закончу этот разговор. Вот такие методы не Ці нравятся. адбываюцца такія выпадкі, калі патрэбна поўная ізаляцыя ад бацькоў? Конечно. Эмацыйная? Все Естественно. традыцыі, все гэтыя сустрэчы, все гэтыя сустрэчы на Вялікдзень, на купалле. Ну, але на ж пры Пасху гэтым не застаецца трэба. пачуццё віны. Конечно. Вы знаете, как я говорю всегда своим клиентам, что в данном случае вина – это налог на свободу. Цікава. К сожалению. Так. К сожалению. Віна гэта, ага. К большому сожалению, очень часто бывает так, что быть отдельным и свободным можно только испытав вину. И это признак того, что отношения с родителями были токсичными. Потому что нетоксичные родители видят личность в ребенке, видят его другие потребности, и, по сути, их задача – вырастить и благословить. Я в тебя верю, иди в свою жизнь. Як бы не было цяжка, але плата бацькоўская за дзіцячую свабоду, гэта рана ці позна адчуванне тое, што трэба адпусціць. Тут нешта ад нечага, нават ты нешта страчваеш пры гэтым, да? Віна конечно. гэта Віна, а падатак тут на страх. свабоду. Вось. Вельмі круто сказано. Потому что в здоровых отношениях эта вина не возникает. Свобода у ребенка появляется и в 3. Что ты будешь есть? Это или это? Что ты хочешь надеть? В какой кружок ты хочешь пойти? Это все, если с раннего возраста поддерживается, тогда ребенок уходит без вины. А Денис, беларускі Денис, а вот варыянт? твои бацькі, ці палітычна з тобой на адным баку? Не. Вот такая типова беларуская ситуация. Сем'і дзеляцца по палітычнаму прызнаку. Бацькі, дзеці, часам нават нехта з дзяцей на розных баках барыка. Як будаваць стасункі? Ну, бывает так, что выход – это признать, что да, к сожалению, это так, и у нас остается
Что? Наогул не чапаць гэтую тэму. К празднику отправленная, или там, не знаю, звонок в день рождения с пожеланиями, какая-то информация очень сжатая о том, что происходит в жизни, не касаемая чувств, каких-то более глубоких тем. И все. Ну, к сожалению, так бывает. Ну, але вось І віна, не чапаем плата за гэтую тэму свободу. наогул. Если есть что-то, что Политики объединяет, да, тогда... Зразумела. Ганна, дзякуй вялікі, што да нас завіталі. Нагадаю, у нас у гасцях была сямейная і рэпрадукцыйная псіхалагіня, блогерка, дырэктарка Еўрапейскага інстытуту сучаснай псіхатэрапіі Ганна Матуляк. Цікава, будзем сустракацца абавязкова яшчэ шмат разоў. А мы працягнем капаць у глыбіні гісторыі з Цімохам Акудовічам, зразумела. Пасля рэвалюцыі 1905 года сацыялісты былі на ўздыме. Цар даў волю, пачаліся выбары ў Дзярждуму, а гэта азначала магчымасць удзелу ў легальнай палітыцы. Прайшоўшы праз стачкі, мітынгі і забастоўкі, беларуская сацыялістычная грамада стала сапраўднай палітычнай сілай. Пакуль яшчэ невялікай, але прызнанай калегамі з іншых партый. Таму у БСГ і вырашылі правесці другі з'езд партыі, які на самой справе быў першым сур'ёзным з'ездам. Трэба было вырашыць, што рабіць з усёй гэтай сілай сацыялістаў і куды рухацца далей. Менавіта Алаіза Пашкевіч была галоўнай арганізатаркай гэтага з'езду. Яна знайшла памяшканне. Гэта была кватэра яе братоў-вайскоўцаў у Менску. Яна ж разаслала запрашэнні. Фармальна запрашэнні былі на вяселле. Ого, нават з вяселля свайго палітыку зрабіла. Ды не было ніякага вяселля. Гэта ўсё было зроблена выключна для канспірацыі. Удзельнік сходу Яўген Хлябцевіч пазней узгадваў. За столом сядзяць усе віленскія і менскія таварышы, а таксама рабочыя і сяляне, быўшыя члены сялянскага саюзу ад Менскай губерніі. Чётка зразумела ў цэнтры, задаволеная, размахвае рукамі. «О, Халімон! Прыехаў такі з-пад Белавежскай пушчы, а каб цябе халера! А мы думалі, што не прыедзеш на шлюб. Ну, сядай за стол, пі гарбату, пакаштуй шынкі. Гэта шлюбная беларуская шынка!» Уздым сацыялістаў быў вельмі недоўгі. Царская рэакцыя вельмі хутка пачала накрываць гэты рух, і ніякай сілы супрацьдзейнічаць яму не было. Таму БСГ сышла ў глыбокае падполле. Луцкевічы і Івановскі пераключыліся на культурную работу. Менавіта тады пачалі выдаваць газету «Наша Ніва». А цётка вымушаная была з'ехаць у эміграцыю, каб не патрапіць у рукі ахранкі. Спачатку Алаіза Пашкевіч паехала ў Львоў. Паступіла там вольнай слухачкай на філасофскі факультэт Львоўскага універсітэта. Пазней вучылася на гісторыка-філалагічным факультэце. Пэўны час жыла ў Кракаве і вучылася ў Ягелонскім універсітэце. Дык што, нармальна уладкавалася? Што раніцу рагалікі кракаўскія ела? А вось не скажыце, гэта быў, напэўна, самы цяжкі перыяд у жыцці цёткі. Грошай было мала. Яна мусіла падпрацоўваць масажысткай, каб хоць крыху зарабіць. Вучобу трэба было па сутнасці пачынаць з нуля. Надзеі на рэвалюцыю таксама чэзнулі, а дадому вярнуцца было нельга. А Пашкевіч хацела дадому. Але туга па радзіме не абазначала, што Пашкевіч сядзела без справы. Яна пісала шматлікія артыкулы, у тым ліку ў «Нашу Ніву», кансультавала украінскіх калегаў па розных беларускіх пытаннях, а самае галоўнае, знайшла да сябе новае захапленне – батлейку. У тыя часы лялечныя тэатры пачалі ўжо знікаць, і Алаіза Пашкевіч паставіла перад сабой мэту захаваць гэтую з'яву. Яна даследавала, збірала інфармацыю, пісала навуковыя артыкулы і, што самае важнае, сама пачала аднаўляць гэту традыцыю. Ну, зараз дазнаемся, што пішуць нам, якім павінна быць сапраўднае купале і ці святкуюць яго беларусы. І як святкуюць, калі святкуюць. Дзяніс, ці панапісвалі? Так, гэта Андрей. О, да. Так, вводзяць нашыя гледачы і каментатары новую традыцыю. Калі вядоўцы мужчыны пішуць сёння, то можа, ну яго гэтае купалле, пра футбол і бары давайце. Можна і аб'яднаць.
але штосьці ў гэтым ёсць. Дарэчы, наўздагон, пакуль не забыліся, толькі што мы цудоўна паразмаўлялі з псіхалагіняй, і от Дзяніс адзначыў... Ганна Матуляк. Так, піша, кажа ён, што сёння мы не гаворым не пра таксічных жонак. Ну що, бяжы, в какую краіну будеш цяпер цякаць пасля эфіру? Моя толькі завтра прыязджае. А, дзенёчак пажывеш? Ёсць. Сотні яшчэ Яна ж ёсць. ні грама не таксічная, ну, ні грамулі. Ні грам, я так і кажу, ні грам. Закрый рот, я не таксічная, так? Працягваем. У нас раней была вельмі шырокая традыцыя купаля, піша каментатар. Дарэчы, Вожык, патрыёт наш сябрук. Увечары навокал пачыналі запальваць вялікія вогнішчы, як і паўсюль, цудоўна, а пазней усе збіраліся ля возера, танчылі, ладзілі выступы, вянкі пускалі, сустракалі раніцу. О, слухайте, чым больш ты расказваеш мне пра святкаванне купалы, тым больш я шкадую, што ў мяне вот чамусьці такога не было. Ужо хочацца мне і праз вогнішча, знаеш, скокнуць. Ну, як кажуць, ніколі не позна. Хто так атрымае? Развярнуў. Праз гадзінку хадзіў, Баюся развярну тое вогнішча. Так, але памятай пра заўтра ўсё. А, да. Заўтра? Сёння. Заўтра праца, а прыгаць праз вогнішча... А, да. Заўтра. У эфір такі прыходжу абсмальны. Заўтра Анатолій з Алінай. Так, карагоды будзем. А вось піша наўздагон Анатолю, нам каментатарка. А я, як і Анатоль, таксама ніколі не святкавала. Не было такой традыцыі. А вось мае дзеці, як прыязджалі да бабулі, нешта выдумлялі на Лысай гары. Ну, прыгожая ж традыцыя. Вельмі прыгожая. Прыгожая. І вогнішча, і ўсё, вяночкі. Эстэтыка. Вот вельмі цікава. Лысая гара у нас была. Купалі чамусьці. Дзе яшчэ святкуюць? Трэба ўводзіць эту традыцыю максімальна шырока. У заходняй Европе святкуюць купалі? Украінцы святкуюць. Святкуюць украінцы. Добра, ну а зараз, шановнае спадарства, давайте паслухаем Віктара Шукіловіча. Ці думалі вы, як шмат часам залежыць ад таго, куды паставіць націск у слове? Гэта можа цалкам змяніць яго сэнс і сэнс увогуле ўсяго сказанага. Напрыклад, слова «каралі». Уявіце сабе фразу «Стэфан Баторы і Ягайла – каралі, якія ўвайшлі ў гісторыю». А цяпер давайте паставім націск іначай. Стэфан Баторы і Ягайла каралі падданых за любую правіну. Бачыце, націск не туды і выходзіць не тое. На гэтыя граблі лёгка наступіць, чытаючы ў голас на публіцы незнаёмы тэкст. І добра, калі патрапіш проста ў смешную сітуацыю, а можна ж і вельмі пакрыўдзіць прысутных. Што да слова «каралі», то яно мае з такім націскам і яшчэ адно значэнне. Каралі – гэта пышныя пацеркі, жаночае ўпрыгожанне, якое носяць на шыі. Можна сказаць, гэтыя каралі Любе пазычыла маці. Або Альжбета дужа любіла насіць чырвоныя каралі. Карацей, насіце прыгожыя каралі і давайце разам чакаць час, калі ніякія так званыя каралі нікога б не каралі. Вітаем тых, хто толькі да нас зараз далучыўся. Дзякуй тым, хто працягвае глядзець. Гэта раніца з Белсатам, і ў студыі самотныя сёння мужчына Анатоль Шырвель і Дзяніс Дудзінскі. Хоць мы і самотныя, то значыць адзінокі, але ўсё-такі мы разам і мы святкуем купалі. Ну, прынамсі, пачынаем святкаваць. Вывучаем беларускі характар і гаворым пра беларусаў свету. Што яшчэ нас чакае, давайте паслухаем. Таямніцы Падляшша і прыгоды польскіх беларусаў. Пазнаёмімся з новай праграмай Белсату. Вадалаз як сімвал беларускага жыцця. Працягнем гісторыю незвычайнага мастака. Паслухаем пра купальскія традыцыі, дазнаемся, як беларусаў натхняе гэтае свята. Пагаворым пра харасмент на працоўным месцы, недапушчальныя паводзіны, якіх мы часам не заўважаем. Ці гулялі ў шахматы беларусы сярэднявечча? Цімоха Гудовіч сцвярджае, што яшчэ як. Паслухаем ягоныя гісторыі.
І нагадаем, сёння... І нагадваем, што сёння ў каментарах мы разважаем пра купальне. Накідвайце сапраўдных містычных гісторый, пішыце пра традыцыі вашай мясцовасці, як вы праз вогнішча там колы цягалі, не знаю, там перапраналіся, тыя самыя вароты пераносілі, там, ну і гэтак далей. Ванкі пускалі. Так, дарэчы, будзе вельмі цікава нам дазнацца, як вы яго святкавалі. Напішыце ў каментарах, як гэта было і ў якім рэгіёне Беларусі таксама. І вы ж памятаеце, да, як куды пісаць? На нашу трансляцию, значит, на YouTube Live можно писать под нашим Инстаграм. У нашем Инстаграме, там под постами любыми можно писать на всех наших социальных сторонках. Да, наш Инстаграм. Глядите. Да, вот он показал. Наш Инстаграм працуе, наши соседки працуюць, мы збираем ваши меркаванні, и потом приходит Андрей и рассказывает, что вы нам понаписывали. І гэтым вайбам працягнем размову пра новую праграму Белсата «Падляшскія вакацыі». У нашай студыі адзін з вядоўцаў праграмы Ілья Фіёнік. Прывітанне. Прывітанне, Ілья, даражэнькі, раскажы, як узнікла ідэя гэтага праекту, як бы такі прачнуўся. Падляшскія вакацыі. І чаму менавіта Падляшша? Як было? Ну, вядома, я сам з Падляшша, так што думаю, што гэта натуральна была думка. Да нас адазваліся людзі з Белсату і Зміцер Косцін перад усім пры гэтым працаваў. Ну і прыйшла такая думка, што спалучыць двух людзей з Падляшша, мяне і Аню Белаўскую. Я з Бельска, она з Нараўкі. Наши беларускія мясціны. Так. Апрача нас двое беларусаў. Уля Атеста і Дзяніс Мандзік. Так што у нас такая творчая каманда, бо усе ці тэатр, ці музыкай занимаюцца. Так што вельмі файная каманда, каб паездзіць па Падляшшы, пазнаць нейкае... На якой мове ты зараз размаўляеш? Па-беларуску. Адкуль ведаеш? Ведаю, таму што я і ў падставовай школе, і ў ліцэі вывучаў проста беларускі. На Падляшшы. У нас тут несколько школаў ёсць з беларускай мовай навучання. Так што проста гэта натуральна. Так само для мяне, бо мы... Глядзі, і мова прыгадзілася, правда? Можна праект весці на беларускай мове, напісаць. А каб не ведаў, то як бы ён расказваў падляшскія вакацыі? Ну, жыў бы сабе там і ўсё. Ну, не, глядзі, а так сакавітая беларуская мова, да, трошачкі з акцэнтам польскім, але прыгожая. Якія месцы на Падляшшы раіш наведаць? Ну, вельмі іх шмат, можна сказаць. Самыя важныя, ну, вёсачкі. Так, вёсачкі, царкоўкі, гэта такая... Натуральное środowisko u nas prosta, kali ty pojedziesz na Podlasza, ty sobie poczujesz jak u niejkiej inszej, można сказать, czym Polsza zapadna stronie, ale tak samo to wielmi podobne jak na Białorusi, tak, bo my tak samo wielmi mnoga razy jeździli u Białorusi, tak że to taka podobna u nas wielmi, bo to premierzy, tak? A kali pra miejsce, no to Bielsk Podlaski, wielmi wielka historia u nas i mnoga prawosławnych i Białorusów, u nas muzej Małej Baćkowszczyny u Studziwodach, mój baćka jego tam ładzić. U nas tak samo festy białoruskie na Podlašszy, ci na przykład z białoruskiej małodoj muzyki. Ja sam łażę swój festiwal, Barnfield Festival, u się tym chodzie 8-9 żniwnia. No a oprócz tego Worla, Hajnauka, Białystok, wiadomo, wielmi mnoga tych ну, для беларусаў Падляшша гэта ў самае сэрцайка. А што кажуць о Падляшшы самі палякі? Ну, у Полякаў такое здание про Podlašša różne, tak? Dla niekich to egzotyka, тому что, wow, царква, тут ktoś ci po białorusku, ktoś ci po podlaszsku rozmawiaje.
Ludzi niejak inaczej żywуть troszkę z lesem, z przyrodą, ale tak samo no, mnogo takich zdań u Polaków z zachodu, że no, tu prosta ludzi nie rozwili się kulturno i tam... Jest takie? Tak, że dzidami kidają, kiedy ty tam przyjedziesz. To takie szutki, ale niektórzy je naprawdę tak думаją. Słuchaj, a jak молодь, як ставіцца моладзь да сваіх каранёў, ці папулярна гэта сярод моладзі, ці ўсе такія, ай, ну дзе там Беларусь зараз за Польшча мяжой? наогул. Да, Беларусь ідзе там, а там на захадзе ўсё-такі Польшча, Нямецчына і так далее. Лепей я буду такі імкнуцца да заходняй цывілізацыі. Ці ёсць все-такі для сваіх каранёў нейкі імпэт, там, я не знаю. Tak, u apошнім czasie można сказать, что раз больше гэтага. Потому что у нас był taki czas, kiedy mołać, ta, która żyła tam 40-30 lat temu, ona ładziła niekie teatry u białoruskiej mowie, zapisywała pieśni podlażskie i spisywała гэта. A ciapier taka nowa fala, tak? Nowa dumka, jak zrobić na przykład nowoczesną muzykę po podlażsku, czy po białorusku. To takie przykłady jak Swada. TikToki jest podlażskie? Jest. Szmat, jest, tak. Ja baczył. Tak. Wielmi popularna robica podlaższa u Polszy ciałej. To trend. To trend, tak. Tak, że to fajne, потому что wielmi ciekawe programy, dumki wychodzić, tak jak i nasza programa, można сказать, to taka nowoczesna forma, jak pokazywać Podlasza. I młodzi ludzie z Podlasza tak samo przyjeżdżają, robią swoje rzeczy, niekie podcasty, niekie teatralne rzeczy. Teraz my grali spektakl Wicia, про Wiktora Szweda, białoruskiego poeta, który sam z Podlasza. Tak, że tego szmat, wielmi szmat. А што такое падляшская мова? Колькі там адсоткаў беларускай мовы, польскай мовы? Як дыялект гэта? На по-нашуску падобна? No, to wielmi tak ciężko określić, потому что podlażska mowa jana różnica od wioski do wioski, tak? Niewielmi, nie u całości, ale ci końcówki, ci wymowa, tak ja sam u chacie swojej od narodzenia говорю po podlażsku. I to i Polak zrozumieje, i Białorus zrozumieje, i ludzi z Ukrainy zrozumieją, tak że to taki uniwersalizm, ale można сказать, że niekalki tysiąca ludzi, może tam 15, 20, gdzieś tam rozmawiają po podlażsku. Najbardziej wiadoma, babuszki na wioskach, kiedy ty pojedziesz na wiosku do babuszki, to ja nam prosto zrozumieję, nawet jak będziesz po białorusku rozmawiać. Usio. А купальні святкують? Вот мне так само вельми цікаво. На Подляшші традиції святкування купалі есть? No tak, mają wielmi mnogo tych festiwalów, kupala, ciepер будуть odznaczywać. No kaliści to inna forma była, потому что świadkujется na Podlaszy i w ogóle kupalnie na Jana. Потому что od Jana można kupać u wodzie. No, tak Jana, to вот kali Jana? No zaraz. No, to сегодня, да. Tak, no. Ale to postny czas. I to jest stara formuła kupalia, to prosta byli sustreczy z gitarą, przy ogniszczy ładzili karawody, ale bez tego, że to ciapier. Ciapier to można сказать, ubolsza się fest, disco polo, tam pić, tancują. Tak, no. Disco polo. Skaczуть w ogniszcze niekie. Tak, to karagody. To świata natury, tak? Ale tak samo to my odznaczamy Świętą Trójcu. Na świata my wodzimy kusta, pranajem dziewczynu u klonowej listki. To taka jest starynna tradycja. My, do rzeczy, z Aliną jak raz weli programu na Trójcu. Nie, tam rozkazywali prosto про эту традицию. Для mnie to nowa tradycja, ale wielmi ciekawa. Храни ў наступны раз Аліну. Я думаю, что не погодится. Потому что Алину апранае все-таки стилист. А ты паспрабуй. Дзякуй, Ілля вялікі. Вельмі цікава, абавязкова будзем сустракацца.
Запрашаем на помощь. Нагадваю, з намі быў адзін з вядоўцаў новай праграмы Белсату «Падляшскія вакацыі» Ілья Фіёнік. Мы сёння шмат гаворым пра традыцыі, пра гісторыю, але нашы традыцыі бываюць вельмі нечаканы. Напрыклад, якая гульня, ці ведаеце вы, была надзвычай папулярнай на нашых землях у сярэднявеччы? Хоккей. Не, футбол. Не, гэтай пікара. Сярэднявеччы. Пікар. Яшчэ раз, сярэднявеччы. Шашкі? Шахматы. Падрабязнасці ў новай рубрыцы «Няпростыя рэчы» Тимоха Алкудовіча. У канцы 16 стагоддзя вядомы памеранскі падарожнік Пауль Одерборн, які пабываў у шматлікіх еўрапейскіх краінах, патрапіў у Вялікае княства Літоўскае, на Полачыну, і пакінуў такую згадку пра яе жыхароў. У шахматы яны такія майстры, што не ведаюць, ці зможа які іншы народ зраўняцца з імі. Ці сапраўды шахматы былі такімі папулярнымі ў Вялікім княстве Літоўскім? Ці, можа, заходні падарожнік нешта паблытаў? Лічыцца, што шахматы як гульня ўзніклі прыкладна ў 6 стагоддзі нашай эры ў Індыі і з цягам часу распаўсюдзіліся па ўсім свеце. На беларускія землі яны, верагодна, прыйшлі дзесьці ў 11 стагоддзі у выніку актыўнага гандлю і культурных кантактаў на шляху з варагаў у грэкі. Самыя раннія знаходкі шахматных фігур на тэрыторыі Беларусі таксама адносяцца да 11 стагоддзя. Сланоў, ферзёў, пешак, каралёў знаходзілі у самых розных гарадах – у Полацку, Віцебску, Гародні, Берасці, Тураве, Менску, Наваградку і ў іншых. Усяго на сённяшні дзень на тэрыторыі Беларусі знойдзена некалькі дзесяткаў старадаўніх шахматных фігурак. Па гэтых артэфактах можна добра прасачыць, што на землях усходняй Еўропы сутыкнуліся дзве супрацьлеглыя культурныя традыцыі. У шахматах усходняй традыцыі пад уплывам ісламскага канону забаранялася выяўляць жывых істотаў. Таму фігуркі мелі абстрактныя, геаметрычныя формы. У заходняй традыцыі такой забароны не існавала. Таму еўрапейскія фігуркі выразаліся ў выглядзе людзей, жывёлаў і будынку, без абстракцый. Вось, напрыклад, фігурка каня з гарадзішча на Менцы пад Менкай. Як бачыце, яна абстрактная. Дарэчы, гэтая фігурка, знойдзеная ў 1975 годзе на гарадзішчы пад Менскам, лічыцца адной з самых старажытных ва ўсходняй Еўропе. Яна датуецца сярэдзіны 11 стагоддзя. Альбо паглядзіце на гэту фігурку ладдзі з копысі. Гэта 11-12 стагоддзе. Вельмі элегантная, але таксама абстрактная форма. Аднак, паступова усходняя традыцыя пачала саступаць заходняй. І калі мы гаворым пра 13 ці ўжо 14 стагоддзе, то знаходкі гэтага перыяда выглядаюць зусім інакш. Вось гэта ладдзя з Гародні. Вось кароль з Берасця. Вось пешка-бубнач з Ваўкавыска. Як бачым, яны ўжо выяўляюцца праз чалавечыя вобразы, без усялякай абстракцыі. І не проста выяўляюцца, гэта цікавыя мастацкія творы. Існуе нават меркаванне, што на землях тагачаснай Беларусі існавала свая разьбярская традыцыя. І гэтыя шахматныя фігуркі вырабляліся мясцовымі майстрамі. Напрыклад, чалавечая фігурка на капавушцы, знойдзенай у Наваградку, вельмі нагадвае пешку бубнача з Ваўкавыска. Таму ёсць падставы меркаваць, што яны зробленыя былі ў межах адной тутэйшай традыцыі. Шахматныя фігуркі вырабляліся з розных матэрыялаў – з косці, дрэва, бурштыну, камення, часам нават з металу. Яны мелі розныя памеры і формы, але заўсёды выдзяляліся майстэрствам выканання. Частка іх была вельмі простай, іншыя багата аздобленыя, што сведчыла пра сацыяльны статус уладальніка. Ну, так і пра развіццё рамёстваў. Знаходкі шахматных фігурак сведчаць, што гэтая гульня была добра вядомая і папулярная сярод гарадскіх элітаў, а магчыма, нават сярод заможных мяшчан. У сярэднявеччы шахматы лічыліся не толькі забавай, але і сімвалам інтэлекту, стратэгічнага мыслення і нават улады. У еўрапейскіх гарадах шахматы былі часткай рыцарскай культуры. І, як бачым, землі полацкага княства, а пазней ВКЛ, не сталі выключэннем. Прычым у шахматы, відаць, гулялі шырокія пласты грамадства. А яшчэ гэтыя няпростыя рэчы звязваюць нас з продкамі. Каб адчуць гэтую сувязь, дастаткова толькі расставіць на шахматнай дошцы белыя і чорныя фігуры.
Тимоха Кудович згадвае цікавосткі мінуўшчыны, а Андрэй заўсёды прыносіць нам цікавосткі з садсетак. Што дзіўнага ты знайшоў гэтым разам? Раскажы-ка. Я паглядзеў все, што там адбываецца ў тиктоку, і заўважыў одну такую асаблівасць, што жыццё ўсё больш пераходзіць у кіберпрастору, ведаеце, так? А вось у Берасці наадварот, віртуальная рэальнасць прыйшла ў сапраўднае жыццё. Відаць, фанаты гульні Need for Speed, калі памятаеце такія гоначкі, вырашылі пакасплеіць улюбёную забаву і перанеслі яе, небяспечна, але все-таки так было, на гарадскія вуліцы. У Берасці кіроўцы зладзілі начныя гонкі на вельмі крутых аўтах. Гісторыя мела працяг, які я вам распавёў. Спачатку глядзім відео, а я вам распавяду, што было далей. Увага на экран. Палавілі? Вось, это відэо трапіла да даішнікаў, усіх 5. Але там машин было больше. Знайшлі і мягка пакаралі. І нагадалі ім, што стрит-рэйсінг это лепей у або адмысловых месцах, або ў інтэрнэтах, або ў гульнях. Need for Speed. Так. Ну, гэта называецца стрит-рэйсінг. Ну, можна так назваць тогда. Бо я ведаю яшчэ дрэг-рэйсінг. Так. Гэта калі... Па коле. Так. Да. Файна. Карацей, ад адной мужчынскай тэмы, паколькі сёння такая у нас цудоўная кампанія, да другой. Ужо сезон шашлыковы ідзе поўнаю хадою. Так. Акурат і сёння выходны, самы час сабрацца з сябрамі ды пасмажыць на мангалі мяса ці рыбу, ці гародніну, каму што. А мы тым часам пакажам рэкардсменаў у гэтым плане, якія смажаць адначасова проста нерэальную вялікую колькасць мяса. Давайте паглядзім, але хто галодны, калі ласка, дадзіце ад экрана на 15 секундаў. Нам не туда? Чамусьці я падумаў, што мой патрыятызм пры выглядзе такой колькасці мяса трохі панік. Я ўжо не хачу быць ні на ёзе, ні на ёзе. Это на выставе ў Менску. О, значит, все-таки патриотизм. Тогда я бы сегодня был бы все-таки не на ёзе на стадионе, не на ганых ружовых фламингах, а был бы там, где это куски мяса. Так, вот. Сябры, выходные, вы ведаеце, чым заняцца. У працяг мужчынскіх тэмаў для зручнасці, прынамсі, пакуль што Мінчукоў, у горадзе з'явілася паслуга, якой скарыстацца можна, каб падчысціць рэчы, не звяртаючыся ў пральню напрамую. Не трэба нікуды ісці. Ёсць такія аўтаматы-чыстаматы. Гэта аўтаматычны прыёмны пункт хімчысткі. Гэта бескантактная прылада, у тым сэнсе, што тут адбываецца ўсё без удзелу персанала. Вы проста здаеце рэчы, націскаеце там на чыстамаце гэтым нешта, праязджае кур'ер, адвозіць мяшкі ў пральню. А пасля таго, як там ацэняць ступень забруджвання, атрымаеце вы смс-ку аб кошце паслугі і часе выканання замовы. Вы, карацей, паклалі кудысьці, пасля вам прыслалі смс-ку, прыйшлі, забралі і сышлі. Адметна, што аплочваецца гэтая паслуга пасля таго, як вам ужо ацанілі вашае забруджванне, і толькі тады трэба плаціць грошы. А я спачатку падумаў, што гэта менавіта машына ўжо стаіць. Кідаеш грошы, і там усё гэта... Гэта шафа, которая... бялізну, значит, мяшок з бялізнай ператварае ў кота ў мяшку, таму што невядома, колькі гэта будзе каштаваць. Але чыстаматы, звяжыцеся з Дзянісам, яго цудоўная ідэя, каб сапраўды ты просто туды кудысьці закрыў, 15 хвілінаў вяртаешся. Чысценькі, не пахне бензінам. Калі вам патрэбны амбасадор вашай кампаніі? Так, ну, вельмі хутка, Андрэй, мы чакаем цябе з адказам пра купалі. Не забывайцеся, шаноўнае гаспадарства. Пішыце ў каментарах, хто святкаваў, як святкавалі, у якім рэгіёне адзначалі купалі, у якіх рэгіёнах адзначаюць дагэтуль купалі. І каб натхніць вас на адказы, дадамо крыху купальскага вайбу і ў наш эфір. Ура! Што ж гэта за свята такое, купалле? Ну, гэта паводле мяне, то гэта пік лета, такі апагей усяго, што адбываецца ў натуры. Усё буяе, красуе, вся расліннасць набірае сваёй моцы. Ну, а некаторыя даследчыкі беларускія кажуць нават, што купалле, вось такая мяжа, ад якой пачынаў лічыцца Новы год. Таму што кажуць, глядзіце, ж не кажуць годапіс, а летапіс. Гэта як бы лета пачынала Новы год. Адсюль і такія слоўцы,
як там летась, гэта ў мінулым годзе, сёлета гэта ў гэтым годзе, пазалетась гэта 2 гады таму. Купалле гэта такі час магічны, сапраўды, калі і папараць кветку ж шукаюць і кажуць, што гэта адзіная ноч, калі папараць цвіце. Віктор, а ці ведаеш, што... О, паглядзі, што Ну, робіцца. якія там папараць кветкі? Для чаго гэта прыдумана? Гэта ўсё такое, не было той кветкі, але ўсе шукалі. Гэта пары ішлі Гэта, ведаеш, другі шанец. Хто не знайшоў вінок, то можна зайсці ў папараці пашукаць штосьці, ну. Ідзеш, шукаеш нібы кветачку, а там дзяўчына. А там дзяўчына кветачка. Але ж, слухайце, насамрэч жа ж папараць не цвіце, так? Яна порамі размнажаецца. А кажуць, вось пойдзеш у гэтую ноч, і можна яе знайсці. І яна такая прыгожая. Што, ведаеш, ты знаходзіш гэту кветку ў сваім... Віктор, а ты дагэтуль кветку шукаць хацеў. А я дагэтуль хадзіў кветку шукаць. Так, трэба заўсёды вучыцца, кажуць, навуку за плячыма не насіць. Бачыш, што робіцца? І ў хлеў. Купалле гэта такое спалучэнне агню і вады. Гэта як дзве стыхіі такія яднаюцца падчас гэтага свята. Гэта агонь мужчынская энергія, вада жаночая энергія, і адбываецца нейкае такое судакраднанне, паяднанне. Надзвычай пяшчотнае, рамантычнае купалле і, ведаеце, вельмі сэксуальнае. Купалле? Купалле. Мне падаецца, але сёння, калі мужчына гаворыць пра сэксуальнасць, ён становіцца на слізкі шлях, бо, мабыць, нават, ведаеце, вось гэтае слово harassment. Пачынаецца, дзесьці пачынаецца harassment. Нават дзеці, я ўжо думаю, на якой мяжы ён пачынаецца. І ў нас у гасцях сёння. Да. У нас у гостях сёння праваабаронца Наста Базар, якая мае дачыненне да стварэння дакументу сексуалізаваны харасменту грамадзянскай супольнасці у эміграцыі. Ну, тэму, канешне, выбрала такую, знаеш, не ўсе дарослыя мужчыны нават до гэтага часу разумеюць, што такое харасмент. Поэтому, што гэта за дакумент, Наста? Па-першае, што такое харасмент? Що таке документ, як його створали? По-перше, вітаю. Я вельми рада вас бачити. І дякую, що запросили. Вибрала тему, не я вибрала тему, а тему вибирає мене. Хутенько розповіду тоді спочатку, коли здарилася ось ця трагедія з Лізою Герцен, тоді я запустила хештег «Хопіть гвалтить», тільки тому, що мене вельми вразила якраз таки реакція білорусів-білорусок. Тому що коли Ліза потрапила в больницю, більшість коментарів були кшталту, чому вона була одна на вулиці, чому вона була п'яна. Коли вона померла, тоді всі почали писати «бідна дівчинка» і так далі. І ось з-за гэтага я була так вельми, не зрозуміла, що це таке. Я кажу, що давайте не казати сама виновата, давайте казати «хопіть гвалтить», тому що, в гэтым причина. І після гэта став такий білоруський мету. Пасля гэтага пачалі пісаць жанчыны і мужчыны, дарэчы, вельмі шмат, і дагэтуль можна по гэтаму хэштэгу па ўсім соседкам пахадзіць, гісторыі свае гісторыі, у якіх яны патраплялі. Я памятаю шмат чаго. Так, але пачалі з'яўляцца гісторыі пра харасмент менавіта ў грамадзянскай супольнасці, яны пачалі з'яўляцца ананімна, таму што публічна жанчыны баяцца пра гэта казаць. На дадзены момант у мяне няма гісторыі ад мужчын, хотя я думаю, что это таксама магчыма. Адбываецца. Але статыстыка паказвае, што так, што менавіта калі мы кажам пра сексуалізаваны, таксама важна, да, купалле сексуальнае, а харасмент это сексуалізаваны гвалт. У праваабарончым, у фемінісцкім атачэнні мы вырашылі все-таки раздзяляць гэтыя словы, так, каб не блытаць прыемнае з непрыемным.
Сексуальнасць гэта Сексуальны прыемна. і сексуалізаваны. Так, сексуальнасць гэта прыемна. Гэта пра секс, пра асалоду, пра стасункі, пра каханне, пра, можа, без кахання, просто секс таксама прыемна. Вось сексуалізаваны гэта ўжо каб трошку раздзяліць, каб не мешаць, не блытаць добрае з дрэнным. Дык вось, і атрымліваецца, што пачалі гісторыі, і тады стала зразумела, што нешта з гэтым трэба рабіць. Але што рабіць тут пытаннечка. І ў лістападзе з праваабарончай арганізацыі «Права ініцыятыва» мы стварылі дакумент, які вось якраз такі той дакумент, даклад о сексуалізаваным харасменце. То бок гэта такая мэта зафіксаваць гэтую кропку пачатку нашага шляху да зменаў, да, што так гэта ёсць. Мы там напісалі пра тое, што было ананімнае, былі пытанні, былі не ананімныя, імёнаў там няма, але факт застаецца фактам, гэта ёсць. І наступны крок, зразумела, гэта далей, што мы будзем рабіць. І вось зараз мы ствараем прынцыпы антыхарасменту, такія, як створаны, напрыклад, ёсць прынцыпы праваабаронцаў, праваабаронак, ёсць там прынцыпы этычных паводзінаў журналістаў, журналістак, здаецца, так? Насамрэч, мы з гэтага таксама бярем прыклад. І вось ёсць такая ідэя стварыць яшчэ прынцып антыхарасмента, проста каб назваць белае белым, чорнае чорным, так? Каб сказаць, што ну, ў 2025 годзе як бы некаторыя рэчы ўжо ну, не актуальныя. Бо некаторыя мужчыны жывуць як раней і думаюць, што гэта актуальна. А жанчыны за эміграцыяй таксама з'яўляюцца ў яшчэ больш часта ўразлівым стане, таму што часта гэта адзіная праца, яны баяцца змяніць працу, часта гэта сола-мамы без аліментаў, таму што разводаў больш, чым бракаў у Беларусі, на жаль, это статыстыка. І таму вось трэба з гэтым нешта рабіць. Як рабіць гэта другое пытанне? Ты збірала гісторыі жанчын. Не надта хацелася, але так. А ты цалкам давяраеш жанчынам? Вось гэта добрае пытанне. Мне было б дастаткова, каб мне просто сказалі, так, гэта ёсць, і я б давярала, таму што статыстыка кажа пра тое, што, ну, вы самі ведаеце, да, калі мы кажам пра гвалт, то даходзіць там добра, калі, не ведаю, 8% ад усіх сітуацый, да, і калі ўзяць усе 100% сітуацый, то там максімум 2% гэта будзе хлусня. Ну, то бок, тут як бы это, з аднаго боку, з другого боку, калі ты чуеш аўдыапаведамленні, бачыш фотаздымкі, як бы цяжка не давяраць. Гэта, канешне, вот, але ўсё-такі, дзе гэта мяжа праходзіць? Дзе мяжа? Да, я тады скончу пра дакумент, што мы зараз робім. Мы зараз спрабуем, не спрабуем, мы ствараем гэты прынцыпы, але мы не можам гэта зрабіць дырэктыўна. Мы не можам там напісаць і сказаць, наце вам, чытайце і падпішыце, калі ласка, ўсе, да? Таму што, ну, гэта павінен быць такі сумесны дакумент. Таму мы зараз збіраем інфармацыю, як гэта можа выглядаць. І вось была сустрэча ў Вільні, я праводзіла, на днях будзе ў Варшаве, запрашаю, дарэчы. Там былі прадстаўніцы медыа-сектару, палітычнага сектару, праваабарончага сектору НДА, і мы разам вырашалі, як гэты дакумент павінен быць. І ўжо стала зразумела, што, напрыклад, гэта не можа быць дырэктыўна, таму што, умоўна, калі ў нейкай адной сітуацыі там клікаць усіх маладых дзяўчат на каву, гэта можа быць не окей, то, напрыклад, у іншай ініцыятыве ці арганізацыі, дзе ўсяго 3 чалавекі, з іх, напрыклад, адзін гей, адна лесбіянка, адзін невінарная персона, і там ніхто ні ў кім не зацікаўлены сексуалізавана, то як бы піцца сабе гэтую каву. Таму стала зразумела, што не можа быць такога аднаго універсальнага дырэктыўнага дакумента, які ўсе будуць падпісваць. Таму мы спрабуем, будзем рабіць такую рамачную некую штуку, рамачныя такія прынцыпы, якія потым могуць усе альбо проста іх падпісаць, альбо ўзяць сабе, імплементаваць у сваю сферу і прызнацца, окей, зараз мы прызнаем, што гэта не окей. Калі мы кажам пра мяжу, усё залежыць толькі ад адной рэчы такой класнай, называецца згода. Калі ёсць згода, то гэта па-іншаму. І што можна тут... З двух бакоў згода... З двух бакоў, але трэба разумець, што згода з боку ўразлівай групы можа быць вымушанай. Можа быць пад ціскам, да. Разумееш, калі, напрыклад, не ведаю... Нехта ад цябе залежыць. Напрыклад, ты пішаш, кажаш, ну, не мне, ладно, я як бы не зацікаўлена ў мужчынах, але ты пішаш кому-нибудь, а вот трэба вядучая на Белсад, пойдём на каву, да? І тады дзяўчына думае, а калі я не пайду на каву, я пайду ці не на Белсад? Это прыклад, прабачце. Зразумелы прыклад. Так, то бок, што можна зрабіць, што, я лічу, што можа дапамагчы, проста такі перавёртышы, да? Як адрозніць сексістскую рэкламу не сексісткай, проста паставце у рэкламу мужчыну замест жанчыны, калі гэта смешна, то гэта нешта не тое. Тое самае тут. Калі я хачу запрасіць кагосьці на каву, я думаю, ці запрасіла б я на каву гэтага чалавека, калі я была б не кіраўніцай гэтага чалавека. Ці запрасіла б я гэтага чалавека, ці чакаю я згоды ад чалавека, калі гэта чалавек з іншай суполкі. Слухай, ну, цяжка пачынаць, вось гэтыя, зараз, мне падаецца, з гэтымі дакументамі, новымі правіламі, цяжка пачынаць новыя стасункі. Ну, вот сапраўды. Офісе, на працы. Колькі людзі зараз кажуць, што цяжка, я адзінокі, адзінокі. Ты аказваеш знакі ўвагі, а мне... Гэта харасмент. Да, да.
Ну, як адрозніваць? Таму гэта вельмі тонкая тэма, і я кажу, тут няма мэты зрабіць чорнае-белае. Таму мы шукаем, як гэта... Размаўляць трэба. Па-першае, трэба размаўляць, я згодна. Па-першае, размаўляць. Па-другое, я кажу не пра гэтыя гісторыі. Я кажу пра гісторыі, калі гэта 100% зразумела з абодвух бакоў, калі людзі разумеюць, што гэта недапушчальна, але яны сабе дазваляюць толькі таму, што яны маюць уладу, таму што якраз такі, калі казаць, што такое харасмент, я лічу, што самая галоўная частка харасменту гэта ўлада. У мяне ёсць улада. І мы пішам толькі пра сексуалізаваны харасмент. Важна. Важны момант. Харасмент, ён жа ж розны бывае. Гэта і булінг на працы, гэта і шантаж заробкам, гэта не афармленне дакументаў, гэта тое, што цябе могуць у любы дзень выгнаць, і ты не можаш нічога там зрабіць, неабароненасць, так? Але мы сканцэнтраваліся на сексуалізаваным харасменце, каб не вось гэтыя тонкія штукі, да? Давайце мы хаця б пачнем з такіх канкрэтных рэчаў, да, што, ну, не ведаю, там, па задку шлёпаць сваю каліжанку на працы кіраўніку нельга, да? Альбо калі вось ты хочаш запросіць на каву, ну вось падумай, а ці зможа потым чалавек звярнуцца ў тваю арганізацыю па дапамогу, ці думае яна? Таму што такія сітуацыі былі, калі жанчыны кажуць, а я не ведаю, ці змагу я потым звярнуцца ў гэтую арганізацыю, калі я не пайду на гэтую каву. А насамрэч, з другого боку, не было нічога. Там не было жадання ніякага, там проста было жаданне пазнаёміцца. Але вось гэты момант, яго трэба ўлічваць. Не магу не задаць пытанне пра рамантыку. Вот мы ўсё апішам, мы зробім дакумент, мы там усе правілы прапішам, да, і чалавек такі так, ага, гэта харасмент. Ці не заб'е гэта ўвогуле рамантыку, ці не заб'е гэта ўвогуле нейкія там стасункі паміж людзі будуць баяцца проста жыць. Рамантыка таксама мусіць мець правілы. Ну, я і згоду, і згода гэта ўжо правіла. Хто нас ты скажа? Я лічу, што я згодна, я вельмі згодна. Першае правіла – гэта згода. Я згодна вельмі. Я з табой згодна, бачыш? Я вельмі згодна. Глядзіце, романтыкі нас таксама не вучылі, да? Нас не вучылі, што такое кансэнт з дзяцінства, што такое згода, вось гэта, да? Гэтыя цудоўныя ролікі, калі вы бачылі пра гарбатку, да? Калі ты запрашаеш чалавека на гарбатку, і чалавек кажа, да, я прыйду да цябе на гарбатку. Але калі падчас піцця гарбаткі чалавек губляе прытомнасць, не трэба ліць гарбату яму ў рот, да? Калі чалавек п'е гарбату і кажа, я не хачу больш гарбату, не трэба прымушаць піць гарбату. Ну, вельмі лагічна. Насамрэч, гэта, канешне, пра секс-ролік, да? Вось гэта і ёсць згода. Не вельмі упэўненая не значыць так. Маўчанне не значыць так, да? Таму я згодна, што могуць быць трошку перакосы, нам трэба гэтаму вучыцца. Я паўтаруся, напрыклад, мая асабістая мэта – гэта даць выбар. І вось гэта, дарэчы, адно з пытанняў, якое будзе, але гэта пра выбар. Што можна зрабіць? Што можна даць і мужчынам, і жанчынам? Даць магчымасць выбіраць. Таму што шмат жанчын хочуць, каб іх клікалі на вячэры, каб іх клікалі на каву. Для іх гэта таксама нармальныя стасункі працоўныя. Нават іх клікалі жанацікі, вот так мы. Канешне. Анатоль, калі ты мяне паклічаш на каву, я буду вельмі радая. І з табой, з твоёй жонкай, таму што гэта будзе іншы кантэкст. І калі ты, мне падаецца, калі ты на сваё запрашэнне пачуў «не хачу», не трэба пытаць, а чому? Альбо не трэба потым, напрыклад, уразаць заробак. Так. Дзякуй вялікі. Наста Базар завітала да нас. Яшчэ раз дзякуй. Вельмі важныя, істотныя рэчы. Чакаем неаднаразова да нас. Прыходзь у эфір. Будзем абавязкова размаўляць. А мы глядзім працяг гісторыі пра беларускіх вадалазаў, якія з'яўляюцца ў самых розных гарадах Европы. Я хожу, калі яны пачынаюць знішчацца, я з кавалкаў аднаўляю іх. І вось ружовая нага – гэта вадалаз, які быў зроблены ўлетку 2023 года. Потым у наступным годзе я ўжо прыклеіў яму блакітную руку, жоўтае плечо, а ў гэтым годзе вось зялёнае тулава і галаву. І яны такія складаюцца з кавалкаў, атрымліваюцца Франкенштейны. Ну, прикольна. Як людзі збіраюць сябе па частках, аднаўляюцца. У 21 годзе першы раз узяў пэндзель у рукі як частку арт-тэрапіі, тому што я проста схадзіў з ума ад таго, што адбываецца, і патрэбна было нейкая, як это кажуць, аддушына патрэбна была. Ну і мастацтва ў гэтым ключы вельмі дапамагло.
Гэта мой першы краявід за шмат гадоў. Калі я не пісаў краявіды, не ведаю, колькі гадоў, 12, напэўна, не пісаў. І это вот першы за 12 год. Конечно, можна зарабіць сваёй творчасцю. Мне здаецца, калі я маштабую вадалаза да нейкіх непрылічных памераў, і людзі будуць гэта заўважаць і успрымаць як часткай прасторы, то пад гэта можна рабіць нейкі мерч. Гэта могуць быць кашулькі, напрыклад, з выявай вадалаза. Гэта можа быць і для турыстаў цікава. Ты ж можаш напісаць сам, создаць гэтую гісторыю, гэтую легенду гэтага персанажа ў гэтым месцы. І калі ён заўважны, гэта выклікае нейкую цікаўнасць, і людзі хочуць і валодаць гэтым, і ведаць пра гэта штосьці. Так, трэба адрэстаўраваць. Я ўпрыгожваю і ўзаемадзейнічаю з гэтай прасторай і создаю нейкую цікаўнасць, кропку прыцягнення. Чаму не? Чаму так не працаваць з горадам? У горадзе ж могуць быць не толькі там вывескі, магазины, крамы. У горадзе могуць быць проста прыемныя, прыгожыя кропкі, творы мастацтва. Чаму не? Почему мы можем сами не ствараць асяроддзе ў горадзе? І цяпер, калі вы дзесьці пабачыце такога вадалаза, ведайце, гэта вітанне ад беларуса. Ну, вельмі прыемна. А мы пачынаем чытаць, працягваем чытаць вашыя каментары, каб даведацца, якое яно сапраўднае беларускае купальне. Так, і піша нам наш вожык-патрыёт, дарагі друг. Дарэчы, піва вельмі добра пасуе да купальня. Традыцыя. Тады папараць-кветка абавязкова знойдзецца. В Латвіі это ліго. Это якраз такі піва п'юць і п'юць песні. Мне падаецца, піва пасуе да ўсяго. Дарэчы, нас глядзяць таксама ў Рызе, Азербайджане, на Харкаўшыне і ў 100 цэлым беларускіх гарадоў. Мы всім вам перадаем прывітанне. Нашы сэрцайкі з вамі, даражэнькі. Глядзіце, расказвайце, заклікайце сяброў, запрашайце. Заўсёды можна сказаць дакладна, на купалле будзе дождж. Прагноз спраўджваецца на 99%. То бок праліе дождж? Калі купальня, абавязкова дождж. У 99,9. Не, сёння кажуць, не будзе. А вночы, можа быць, або пад вечар. Хіба, можа, яшчэ ж адзін раз беларускай купалі святкуюць 6 на 7. Не, я глядзеў на дворы сёння... Пакуль яно шукае надвор'е, хочу табе задаць пытанне, Анатолий. Нам пішуць у каментарах. Дарэчы, з Рыгі. Трэба, каб жанчыны запрашалі мужчын. Трэба, каб жанчыны запрашалі мужчын на каву, тады мы будзем казаць пра харасмент. Ну, няхай... Дзякуй вялікі. Цікавая, добрая ідэя. Вы глядзелі раніцу з Белсатам. Дзякуй, што гэтыя 2 гадзіны вы былі з намі. Зычым вам добрых выходных. Святкуйце купалле, шануйце сваё, беражыце сваіх жанчын і да сустрэчы ў эфіры заўтра. Светлофоры плынь, накрые нас ізноў цішыня, і мы спыняем, хто на сезон, хто на гады, а хто назаўжды свае маторы. Даруй, я узнімаю твар угару, даруй, я не губляю маю мару. Даруй,
уяўляю маю мару. Даруй, краіна сноў, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне, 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 даруй. Сёння на Белсаце. О 19 гадзіне менскага часу падсумуем падзеі дня у